Вітаю вас! У час, калі апаноўваюць адмоўныя пачуцці, калі жыццё наўкол падаецца пазбаўленым сэнсу, фарбаў і мэтаў, куды падацца, у каго шукаць паратунку? Натуральна, ў сабе і ў людзях наўкол. Мажліва, менавіта іхні набыты жыццёвы вопыт дапаможа вам акрыяць. Бо, зразумела, у чалавека без мінулага няма і будучыні. Таму не губляем надзеі. Распачынаем новую фальклорную экспедыцыю. Сёння за нумаром 709. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае Барысаўскага раёна. Традыцыйна з добрымі памкненнямі мы пераадолелі пэўную колькасць кіламетраў, калі дакладна 112 прыехалі ў Аздзяцічы Барысаўскага раёна. Менавіта тут з 2014 года адшукаў прытулак народны фальклорны ансамбль «Лаўнічанка». А першапачаткова, больш за 40 гадоў таму, калектыў быў створаны пры Лаўніцкім доме фальклору. Першым у раёне ў 1996 атрымаў ганаровае найменне «Народны». Нас сёння чакае купальні на маляўнічым беразе рэчкі і, натуральна, спевы ды танцы. А цяпер давайце знаёміцца з тымі, хто мае намер прыкласці намаганне па стварэнні новага аблічча для купальскай песні. Гэта саунд-прадзюсер Геннадзь Царакваш і спявачка Наталья Орлова. И снова говорю всем привет. Сейчас волшебное время, ну и мы начинаем делать нашу волшебную купальскую песню. Наталья, приветствую. Здравствуйте. Как настроение? Все отлично, спасибо. Каковы были ваши эмоции после первого прослушивания нашей новой песни? Я очень люблю народные аутентичные песни, и это всегда отсылка к своей бабушке, потому что у меня бабушка и дедушка тоже пели, они музыканты. А хотелось бы что-то нам поменять вот в этой песне? Ну, мы же, наверное, сделаем ее немножко более активной, более быстрой. Наталья Орлова, аўтар і выканаўца, педагог па вакалу, музыкант, агучвала партыі салісткі ансамбля песняры Людмілы Ісупова ў серыяле «За полчаса до весны». Заснавальніца і салістка кавер-гурта «Лова Бэнд». Скончыла курсы тэлевядучых біотэлерадыёкампаній. Лодка плыве по широкой раце, плещет гуллива речная вода. Чую шумить в моем сердце душа, лодка не ведае плысти куды. Чую шумить в моем сердце душа, гэта любовь моя.
як і калісьці, так і цяпер свята купалля ў нашай мясцовасці адзначалася ў ноч 6 на 7 ліпеня. Напярэдадні свята жанчыны рвалі кветкі, забіралі розныя старыя рэчы з усёй вёскі, сохлы стараецкі май і адвозілі ўсё за вёску. Меркавалася гулянне. Туды ж увечары накіроўваліся і вяскоўцы. Ой, рана на Івана, Ой, рана на Івана, противна ночка мала, ой, рана на Івана, рана на Івана, ой, рана на Івана, де купала ночевала, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана, ой, рана на Івана, ночевала в чистым поле, ой, рана на Ивана, рана на Ивана, ой, рана на Івана, чим купала вечерала, ой, рана на Ивана, ой, рана на Ивана, ой, рана на Івана, вечерала белым сыром, ой, рана на Ивана, рана на Ивана, ой, рана на Івана, чем купала запивала, ой, рана на Ивана, рана на Ивана, ой, рана на Івана, запивала водицею, ой, рана на Ивана. Асабістую урачыстасць святу надавала купальскае вогнішча. Удзельнікі свята ўздымалі на шасце запаленае кола як сімвал сонца. Хлопцы і дзяўчаты скакалі праз яго, варажылі на будучае жыццё, вяскоўцы спявалі песні, забаўляліся гульнямі і разам вадзілі карагоды. Лужкам, лужкам, лужкам разливалась вода. Эй, да люли, разливалась вода. Разливалась вода, расстилалась трава. Эй, да люли, расстилалась трава. Что по той же по траве девки водят хоровод. Девки хороши, працавіты і добры. Эй, да люли, працавіты і добры. Одна девка леп за ўсіх, па убору леп за ўсіх. Эй, да люли, па убору леп за ўсіх. Лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Што ж, мяркую, варта пазнаёміцца з мінуўшынай вёскі Аздзяцічы, што ў Барысаўскім раёне. Адкуль такая назва? Пра гэта маецца некалькі меркаванняў. Паводле легенды, жылі ў даўнішнія часы на гэтых землях два племені. Адно называлася Озды, а другое Дзячы. Увесь час яны трымаліся варожа, сварыліся, не маглі адшукаць паразумення. Але, як часта бывае, ўсё выратавала каханне. Хлапец з аднаго племені пакахаў дзяўчыну з варожага. І, нягледзячы ні на што, яны ажаніліся. Менавіта пасля гэтага плямёны Озды і Дзячы злучыліся ў адно Аздзяцічы. Так і ўзнікла назва паселішча. Сёння сярэдзіна лета, маці зямля імянінніца.
І ў знак гэтага я хачу перадаць вам гэты хлеб, дар зямлі, каб бераглі прыгажой зямлі, каб без страт збіралі ўраджай і каб добра выконвалі свае хлебаробчыя справы. Где Иван ходит, там жито родя. Где ходит Иванова жонка, там родя пшонка. Где Ивановы дети, любо поглядите. Где Иван ходит, там жито родя. Где ходит Иванова жонка, там родя пшонка. Где Ивановы дети, любо поглядите. Где Иван ходит, там жито родя. Где ходит Иванова жонка, там родя пшонка. Где Ивановы дети, любо поглядите. А ад наших продкаў мы ведаем адно паданне, што ў купальскую ноч русалкі, вадзяныя німфы, выходзяць з зараснікаў, з рэчкі. Людзі, якія гулялі ў гаях, і дзяўчаты, якія вялі вяночкі з бярозавых кветак і лекавых траў, праводзілі іх поля, каб тыя сцераглі збожжа. Мы, русалки-полудницы, живем у воде. И выходим у поля, коли жито цвете. Стерожем мы ярицу, каб колосы никто не ломал. С молодой пшеницы и проситься никто не страшал. И тому сёння на святе будем мы у карагоды гулять. Будем мы у карагоды гулять, песни петь и людей чаровать. Станьте, девоньки, у кружочек, ворожим на вяночек. Мы вяночек развиваем, мы на долечку гадаем. Коли ваша добра доля, цвети вяночек, як гаёчек. Коли ваша бездоліка, сохни вяночек, як сухорошек. Давайте на пэўны час вернемся з купальні ля Аздзяцічаў пад Барысавам у Мінск.
Яшчэ крыху пра творчае жыццё лаўнічанкі. На сёння ў калектыве 7 чалавек. Гэта таленавітыя, працавітыя сельскія жыхары. Яны не маюць музычнай адукацыі, але аддаюць любімай справе вольны час, цеплыню і шчырасць душы. А гэта, бадай, самае істотнае для выканання народнай песні. А вось якія эмоцыі ўкладваюць у новы вобраз запісанага ад лаўнічанкі твора, зараз і даведаемся, завітаўшы да Геннадзя Сыракваша і Наталлі Орловой. Здесь в начале вокалист у нас. Ой, где было куполочку. И поем очень-очень лирично поем в начале. Лёна полола Иванечку. Ну что ж, отлично. По-моему, получается замечательно. Здорово, отлично. Кстати, как проходит ваша творческая жизнь? В ближайшее время планирую записать 2 песни. Одна песня будет про Беларусь, вторая про лето. Ну и в год белорусской женщины, конечно, хотелось бы сделать большой сольный концерт со своим авторским репертуаром. Ну, отлично, отлично. Ну что ж, мы продолжаем. Сёння мы абаснаваліся ў вёсцы Аздзяцішча, што ў Барысаўскім раёне. З пісьмовых крыніц яна вядомая з 1800 года, як сяло ў Барысаўскім павеце Мінскай губерніі. Знаходзілася вёска ва ўладанні радзівілаў. На тыя часы тут пражывала 777 жыхароў. Меліся млын, драўляная царква Раства Багародзіцы, выраблялі сукно. З лютага па лістапад 1918 года Аздзяцішчы былі акупаваныя войскамі кайзераўскай Германіі. З 19-го увайшлі ў склад БССР.
У 1929 годзе 17 гаспадарак арганізавалі калгас «Новае жыццё». Знакавая падзея, што ўвайшла ў гісторыю. У 1933 годзе ў калгасе з'явіўся першы трактар «Фардон». Маладыя дзяўчаты збіраліся на беразе рэчкі і варажылі на будучае жыццё. Пускалі вянкі па вадзе. Калі вянок заплываў далёка, то гэта абяцала доўгае, шчаслівае каханне. А калі вянок тануў, то добрых адносін з загаданым чалавекам не адбудзецца. Плялі і па два вянкі. Адзін для купалы, жаніха, а другі для нявесты, купалінкі. І пускалі іх па рацэ. Калі плынь іх соединяла, то значыць адбудзецца доўгачаканае шчаслівае вяселле. А зараз гульня «Азіатські пояси». Починаємо! Касенька ты моя, напои коня, Касенька ты моя, напои коня. Я коня поить не буду, твоя жонка не твоя. Я коня поить не буду, твоя жонка не твоя. Хоть ты не жонка, а лишь катанка, Хоть ты не жонка, а лишь катанка. Напои мне коника, яму дуже жарко, Напои мне коника, яму дуже жарко. Утекай, Касенька, я тебе заб'є, Утекай, Касенька, я тебе заб'є. Хай забиває, хай он кусає, Хай забиває, хай он кусає. Я не буду тягать, буду я тебе катать. Я не буду тягать, буду я тебе катать. Ясно, коника, село брала, Нету ясно, коника, село брала. Загляделась моя селя вашаровала, Загляделась моя селя вашаровала. Мы скарыстаем яшчэ одну невялічкую паузу для знаёмства з народным фальклорным ансамблем «Лаўнічанка». За апошні час калектыў браў удзел у самых розных святах, фестывалях і акцыях. Кшталту 5-й раённы фестываль фальклорнага мастацтва «Штогод вясёлы карагод», Масленька, Вялікдзень на Барысаўшчыне, Каляда, Дажынкі.
У 24-м атрымаў дыплом удзельніка рэгіянальнага фестывалю фальклорнага мастацтва «Фальклорная талака», што прайшоў у Барысаве. Мы ж давайце ненадоўга зазірнем у студыю гуказапісу, каб убачыць, як ладзяцца справы у Геннадзі Саракваша і Наталлі Арловай. Де гуляла купалочку. Ой, уже Можно еще свободнее, еще лиричнее, более. Иванечку. Лёна полола Иванечку. Да, здесь двуголосие у нас остается. Лёна полола Иванечку. Ой, де быва, ой, де быва. Да, не теряем настроение. Дыхание, вот эту волну создаем. У чистым поле куполочку. Наталья, скажите, пожалуйста, что нужно, по вашему мнению, современному артисту, чтобы быть на большой сцене, заявить о себе, ну и сделать имя? Сейчас, на самом деле, все возможности для того, чтобы добиться успеха, есть. И, конечно, каждый артист должен помнить о том, что нужно дотронуться до сердца слушателя. Это обязательно. А как было в вашем случае? Ну, я очень стараюсь, чтобы мои песни оставались душевными, про любовь, про чувства, про нежность. И надеюсь, что у меня получается. Мы працягваем адшукваць простых людзей, што пражылі сваё часам далёка няпростае жыццё. Якія ў іх былі клопаты, чаму яны радаваліся, пра гэта ў рубрыцы «Простыя лёсы».
Надзея Михайлаўна Дудко нарадзілася і ўсё жыццё пражыла ў родных Аздзяцічах. Зрэшты, як і ўсе яе продкі. Праўда, калі бацька сабраўся на заробкі, мусілі паехаць за ім. Завербаваўся і паехаў у Сібір, у Іркутскай обласці жылі. Там 6 гадоў жылі. Там маленькая 12-гадовая Надзя развозіла людзям ваду на гароды. Князю прагу, а каб, ну якая яшчэ ж была, а каб у бочку вады наліць, дык я яго заганю далёка у Лену, каб мне лёгка было з Лены і ў бочку, з Лены і ў бочку. Перш чым выйсці замуж за свайго Володю, Надзея Михайлаўна 7 гадоў сустракалася з іншым хлопцам. Але з ім не склалася. Відаць, лёс любіць рашучых. Пришел с армии и пришел на ферму ко мне, я как свинаркой была. Пойдем, каже, по селу пройдемся. Ну, пойдем. Я думала так, что дошли до сельсовета. Я думаю, на учет стане. И он приходит у сельсовет и каже на секретаршу: тетка Маня, расписывай нас. Я говорю, ты что, дурнел? Тетка Маня, расписывай нас, завтра откажет. Да я взяла, расписала и все. Усё жыццё Надзея Дудко адпрацавала на свінаферме. І як перадавая свінарка атрымала 2 ордэны чырвонага сцяга першай і другой ступені. А яшчэ абіралі яе ў дэпутаты. Мяне хотели у верховные взять депутаты у партии, а туды не брали. Мяне в областные взяли. О, тогда я тут такая. И автобусы добивалася. Ну, что треба у колхозе, все. Все ко мне. Все ко мне. Мы ўпісалі новую старонку ў летапіс простых чалавечых гісторый. Працягнем знаёмства і далей. Збирай.
Что ж, собственно, мы закончили работу. Я лично остался доволен нашей совместной работой. Как ваше впечатление? Спасибо большое, все очень здорово, песня замечательная, ну и трек, я уверена, тоже получится очень хороший. Хочется сказать спасибо коллективу «Лауничанка» из Борисовского района за сохранение наших аутентичных белорусских традиций. И спасибо вам. Спасибо. 8 минут час адведзены на стварэнне новыя вакальна-музычныя афарбоўкі для народнай песні і нашае гасцяванне на купаллі ў Аздзяцічах на Барысаўшчыне. Будзем слухаць «Ой, дзе была купалачку» у выкананні Наталлі Арловай. Я ж прызначаю новае спатканне праз тыдзень. Паедзем у Жыткавічы слухаць, глядзець, чым жа нас парадуюць там. І, нагадаю, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Где